Сябры, прывітанне. Сёння з вами я, ксёндз Вячаслаў Барок, але не адзін, а ў гасцях на гэтым YouTube-канале ёсць таксама Уладзімір Шапіла. Уладзімір, прывітанне. Ведаеце, я не выпадкова запрасіў гэтага гасця да нас, таму што сёння хацеў бы паразмаўляць з Уладзімірам пра грэка-каталіцкую царкву ў Беларусі ў сувязі з тым, што апошнім часам пэўнае ганенне ўзнікла на гэтую царкву. А Уладзімір, як вядома, ёсць і па адукацыі гісторыкам, а сам ёсць уніятам. Уладзімір, я спадзяюся, што я нічога не пераблытаў, і вы сапраўды гісторык, вы займаецеся зараз навуковай дзейнасцю. Так. І таксама у мяне пытанне. Скажыце, адкрый ласка, як вы сталі уніятам? Дякую вялікі. Дякую за запрашэнне. Дякую, дарагія сябры. Першае маё сапраўды такое шчырае знаёмства такое было ў 2016 годзе з грэка-каталіцкай царквой. Але оно адбылося паступова, оно было не адразу. Вот в 2016 годзе з дзяўчынай пазнаёміўся, мы вельмі добра размаўлялі, камунікавалі. Вот, она грэка-каталічка, она мне пераконвала, запыталася ўвесь час, чаму я не далучыўся да грэка-каталіцкай царквы, таму што она бачыла, што маё месца там. Але она часто пыталася, даволі, можа быць, настойліва дзесьці, там запрашала, але неяк не атрымлівалася, так, вот на працягу лета, там, пазней. Так сталася, што мы перасталі камунікаваць, і вось увосень, у годкі неспыннай малітвы за Беларусь, так, Павел Северынец і Воля Северынец, так, і адзначалася ў гэтай малітоўнай угодкі малітваю на грэка-каталіцкай парафіі святого Язэпа у Мінску, там метро Аўтазаводская. І вось там, я калі ўжо далучыўся, я ўжо непасрэдна першы раз в маім жыцці, это по-моему, 10 кастрычніка 2016 года, я прысутнічаў на грэка-каталіцкім набажэнстве, это было вячэрня. Я слухаў, глядзеў ужо, слухаў уважліва, мне вельмі спадабаўся хор прасфара, як яны выконвалі гэтыя, як яны выконвалі псалмы, як яны выконвалі вось гэтыя спевы цудоўна, мяне гэта вельмі захапіла. Я пачуў, што ёсць набажэнства грэка-каталіцкай царкве. Оно мне так зачаравала, конечно, я слухаў вельмі уважліва. І, конечно, владыка архімандрыт таксама паразмаўляў, запытаўся мяне пра маё духоўнае жыццё. Вось, такі важныя пытанні наконт споведзі, наконт всего. І такім чынам, в прынцыпе, вось, это можна сказаць, першае маё знаёмства з грэка-каталіцкай царквой. Зразумела, гадоў 5 вы ўжо грэка-католік. Але перад гэтым, скажыце, ці вы былі у царкве нейкім чынам? Хрысціянінам былі, вы штосьці ведалі? Я зразумеў адно, што Бог паслаў дзяўчыну, якая стала для вас апосталам, і яна прывяла вас да Бога, Хрыста. Дзякуй Богу, што Бог дзейнічае так, як яму уздумаецца. Вось, але разам з тым у мяне пытанне, а перад гэтым вы нейкую стычнасць з царквой, з касцёлам мелі? Так, конечно, беларуская аўтакефальная праваслаўная царква, само собой. Доўгі час, на вялікі жаль, з 17 год і до 27, 10 год я сваволіў, рабіў вельмі блюзнерскія рэчы, то бок быў у вялікім занепадзе жыў, грашыў вельмі моцна, на гэтай глебе. Моя маці праваслаўная, я з праваслаўнай сям'і вельмі шчыры, у мяне все бацькі і сваякі моляцца. Моя бабуля Бог уратаваў з Аўшвіца, бабуля па калена была в Аўшвіцы, она паабяцала, калі выжыве, она пахрысціць сваіх дзяцей, таемна гэта зрабіла. Хаця за гэта, конечно, можа было савецкі час пацярпець. Але пахрысціла ў царкве праваслаўнай. Праваслаўнай, так. І таму што она ўбачыла ў Аўшвіцу сон, што она правальваецца ў шафу, і яе выцягнуў адтуль святар. Потым маці казала, магчыма, яна бачыла святога Максіміліяна Кольбы, можа быць і так. То бок мне так бацькі рэлігійныя, можна сказаць. Некаторы час просто мне стало цяжка, я, можа быць, это падлеткавы ўзрост, я не ведаю, што гэта. Перабіваю, бацькі праваслаўныя? Так, бацькі праваслаўныя, хаця сярод сваякоў ёсць і рыма-католікі, так вось. Ага. Як усё ў нас у Беларусі, перамешана. Дзе ёсць католік, там ёсць праваслаўны. І з гэтай прычыны, што вы сталі грэка-каталіком, ці з бацькамі праваслаўнымі, у вас былі нейкія спрэчкі, ці як вы вырашылі гэтае пытанне? Пытанне, насамрэч, асабліва не было на гэты конт. Я, конечно, як малады чалавек, даставіў сваім бацькам вельмі шмат балючага ў жыцці, таму што сваімі всім, так
может быть, не только я один, але мне, конечно, сумно, что так было непоразумение на гэты конт. Асабліва в 17 год, цяжкая музыка, гэта все было прысутнічала ў маёй душы, прысутнічала ў маім жыцці. Может быть, гэта быў ім выклік, можа гэта было выклік всему, што мне не падабаецца в школе, не так, вот то, што вакол. Але наадварот, думаю, што шмат у чым паспрыяла, што маці можа звярнуцца да мяне памаліся, калі ласка, за блізкіх, за мяне. То бок наадварот, это у чымсьці нават лепш стала. Калі я стаў практыкаваць, хаця б мы маглі разам памаліцца там, нават, ну я яшчэ памятаю царкоўную службу. Я вас перабіваю, але хачу звярнуць увагу сябры. Бачыце, што ў сем'ях ёсць так, што часам нават праваслаўныя могуць спакойна памаліцца з грэка-каталіком, і няма ніякіх праблемаў, няма ніякай варожасці, варажнечы паміж нармальнымі веруючымі людзьмі. Бо, ну, насамрэч, ну, якая можа быць варожасць паміж веруючымі. Але разам з тым, калі паўстае вось такая варожасць і ганенне царквы уніяцкай у Беларусі, калі хтосьці хацеў бы распаліць вось варажнечу, у мяне сапраўды родзіцца такое пытанне, як вы, як гісторык, як грэка-каталік, як беларус, як вы думаеце, а можа, ну, ўсё ж такі насамрэч, унія была гістарычнай памылкай у Беларусі? Не, не могу так сказать. Не можете, потому что, ну, все ж таки вы як уніят ужо... Не толькі так, не толькі з гэтай нагоды, таму што Берасільскі царкоўны сабор гэта 7-я унія, это 7-я па ліку, калі не блытаю. Да гэтага існавала шмат спробаў лутаранская унія, фларэнтыйская і шмат іншых, якіх прапусціў. І там людзі шукалі магчымасць паяднання, магчымасць наладзіць добрай працы і жыцця ў адным целе. Бачыце, так, вось гэта менавіта ў нас вось у свядомасці, яно як бы вырываецца з кантэксту, бо мы зацыкліваемся на тым, калі адбываліся падзелы, але вось пра гэты спробы паяднання мы чамусьці забываем. Гэта, ну, насамрэч дзіўна. Вельмі дзіўна. І гэта я скажу, ці адмыслова, ці неадмыслова, на гэта не звяртаюць увагу, а паказваюць толькі негатыўны вынік. А вось гэтыя все спробы і мітрапаліта Рыгора Цамбулака, і палітыку князёў, якая спрыяла прымірэнню, і іншыя фактары. Напрыклад, мы ж ведаем, што Канстанцінопаль быў захоплены турэчнай, так? Яшчэ у другой палове 15 стагоддзя мы это ведаем, што царква знаходзілася, падтрымліваецца ў падначаленні таксама султана, вымушана была цярпець все гэта. Для некаторых, магчыма, гэта і лепш часам бывае, да, што вось царква знаходзіцца ў ганенні пад свецкай бязбожнай, но мусульмане, но не ставіліся тады... Ну, султан, султан безбожны. Да, это як бы не ставіўся талерантна да царквы праваслаўнай. Ну, але некаторым вось лепш, каб царква была ў такой стадыі, чым царква была падкрытая на Бога, на католікаў, на паяднанне. Ну, магчыма і так. І это першае, што наконт захопа Канстанцінопаля туркамі, сапраўды, это сумная гісторыя Візантыі. І Візантыя у нас не разгледжана яшчэ, напэўна, ну, з такого важнага пункту гледжання, так? Таксама шмат ёсць і міфаў і всего. Але другі фактор, 1589 год, гэта у нас ужо патрыархат, так? Маскоўскі патрыархат. І многія не разумеюць, што это таксама была спроба, што маскоўская дзяржава, яна імкнулася аб'яднаць вакол сябе і палітычную, царкоўную ўладу. А што такое маскоўская дзяржава? Ну, я думаю, разумеюць ужо все па сутнасці, так? Ну, для Беларусі гэта былі жахлівыя часы. Москва нішчыла Беларусь, нішчыла вялікае княства літоўскае. Это было страшна. І якім чынам, мы ж ведаем, якім чынам, значыцца, была автокефалія, а потым ужо і патрыархат маскоўскі, якім чынам яны дамагліся свайго. То бок, што там і што і ў зняволенні быў Канстанцінопольскі патрыарх некаторы час, і шантаж быў. Ну, гэта асобная гісторыя, мне не хацелася б гэта закранаць. Але тым не менш, у кіеўскага духавенства, кіеўскай мітраполіі быў выбар. Так? Выбар ёсць, Бог дае выбар чалавеку, і ў духавенства быў выбар, якой царква мусіць быць далей. Я лічу, што гэты выбар даволі такі добры. Але на перад Берасільскім саборам, перад восенню, перад кастрычнікам 1596 года, шмат што адбывалася. Адбываліся розныя працэсы, нават Константин Василий Острожский, он таксама зацікаўлены быў, але он хацеў паўсюднай уніі, так, каб вся праваславие долучылася. Але вот многие кажуць, вот,
На гэта звяртае, напрыклад, торунскі прафесар Тамаш Кемпа звяртае ўвагу на гэтыя праекты, цудоўныя артыкулы, то бок звяртае на гэту ўвагу, на яго праекты Константина Василия Острожского. Але яны былі, напэўна, немагчыма было рэалізаваць. Это была унія, сабор менавіта для праваслаўя в межах Рэчы Паспалітай. То бок это не замахиваліся на вялікі праект, хаця паспрабавалі так. Якой мусіць быць усходняя царква, частка, адзінай царквы, усходняя частка, так, в межах Рэчы Паспалітай. І гэта было не так проста сюды дамагчыся, і гэта все праходзіла даволі непроста. Але хіба што гэта ўсё ж такі, хоць быў такі партыкулярны праект, але ён хіба што можна ацэньваць быў удалым праектам. Канешне, мне цяжка сказаць, наколькі я не прачытаў усе колькасці прац. Конечно, я лішу яго ўдалым в глубині сваёй душы, потому что, але я не магу зараз высунуць все факты супраць. Мне бы так. Профессор Антоний Миранович, думаю, нам бы профессор Антоний Миранович з Беласточына, он, конечно, ён бы выказаў шмат фактаў супраць і наконт школьніцтва, і што праваслаўе было такім добрым, і што не варта было ўвогуле все гэта распачынаць. Конечно, ёсць і такія пункты гледжання скептычныя, і таго ж Тамаша Кемпы. Але разам з тым, гэта была важная спроба падсумаваць тыя все моманты, якія былі далі ў 15 стагоддзі. І гэта было важна. Імкненне двух канфесій. Імкненне, што гэта ад самого духавенства паходзіла, а не ад папы, а не ад караля а не ад караля Польшы, великага князя Літоўскага. Так? Вот это важны момант, я лічу. Безумоўна. І кажучы аб тым, што гэта ўсё ж такі унія пакінула пазітыўны след у гісторыі Беларусі, бо як было не было, але ўсё ж такі бадай 80% насельніцтва Беларусі, Вялікага княства Літоўскага былі уніятамі. І вось калі казаць аб гэтым, ці маглі б мы таксама разважаць пра тое, як праявіўся гэты пазітыўны след для добра нашай бацькаўшчыны. Можа, гэта праявілася ў тым, што унія нарадзіла вялікіх багасловаў, філосафаў. Ці можаце сказаць аб гэтым? Само собой. Конечно, я пагаджуся, вот цікавы артыкул у Александра Суша, даследчыка, кнігазнаўцы, мастацтвазнаўца, літаратуразнаўца, так, вось Нацыянальнай бібліятэкі, намеснік дырэктара. Ён гэта адзначаў у сваіх працах, грунтоўнай працы на гэты конт, так? І ён увогуле артыкул цудоўны пісаў аб нестварэнні грэка-каталіцтва, аб нестварэнні, што гэта не новая царква была, а это працяг той же самой традыцыі, просто аднаўленне еднасці. Спроба аднаўлення еднасці. Это не новая канфесія. І, конечно, этнакультурнае жыццё і заангажаванасць, значыцца, менавіта грэка-каталіцкай царквы, і духавенства, тая колькасць палемічных твораў, якая выходзіла, так? Тая колькасць вот эти ўплывы, якія былі, то бок это і барока, і іншыя ўплывы, она все прысутнічала. Она прысутнічала і ў кнігавыдавецкай дзейнасці. Она прысутнічала таксама і ў архітэктуры, ва ўсім. І дыалогі наконт гэтага веліся яшчэ даўно. І Пётр Магіла, і Мілеця Сматрыцкі, так, і Святы Езафат, і Езаф Флемінг Рускі. То бок, дарэчы, Сматрыцкага узгадалі вы, а Сматрыцкі быў у свой час вялікім ворагам уніі. Спачатку так, многімі былі свята змагаліся з ёй. А што ж пасля сталася з гэтым уладыкам? Ну, он быў разумным чалавекам, он быў чалавекам вельмі адукаваным. Зараз такіх людзей вельмі мала. Як Сматрыцкі. Так. Ён быў, падаецца, нават больш адукаваны, чым Езафат Кунцевіч. Ну, святы Езафат, у яго было іншае. Ён быў аскетам. Ён займаўся аскетычным жыццём. Ён імкнуўся, у яго была, скажам, дзейнасць ягоная была, она была, скажам, іншая. Ён быў чалавекам больш унутранай кансалідацыі, ён быў, ну, вельмі ягоны, калі хтосьці кажа пра ягоны фанатызм, ну, негатыўна. Дарэчы, пра ягоны фанатызм, но не аднойчы я чую, ну, не скажу, што з вуснаў гісторыкаў, але з вуснаў бязбожных я вельмі часта чую, што вось ваш Кунцевіч, ён раскопваў магілы праваслаўных. Гэта было такое? Это правда ці не? Я такого не сустракаў, я настолькі, ну, я, конечно, ведаю біяграфію святого Езафата Кунцевіча, але... Гістарычных фактаў, падаецца, няма такіх? Ну, наколькі я ведаю, не.
Я ведаю, што негатыўна ставіліся да таго, калі ён займаўся не тое, што перабудовай на лацінскі лад царквы, такога таксама не магло быць на пачатку там першай паловы 17 стагоддзя, ну, каб там арганы былі усталёўваліся адразу там ці што, ўжо прысценныя бакавыя алтары. Я вельмі сумневаюся, што такія моманты былі. Тым больш Сафійскі сабор адбудаваў. Я думаю, проста вся дзейнасць, ягоная дзейнасць па упарадкаванню парафіі так даносілася да месца, што так даносілася да простых людзей. Канешне, і Мілецій Сматрыцкі таксама. На той час яго ж высветлілі, па сутнасці, яго ж высветлілі незаконна так на гэтае месца. Ён таксама, канешне, падліваў гэты распальваў полымя. Скажоны выглядала дзейнасць Ізафата Кунцевіча. І такім чынам, канешне, я думаю, это все неправільная такая трансфармацыя, неправільная расповед, неправільны пераказ дзейнасці, навошта прыехаў Ізафат Кунцевіч. Што он прыехаў все ламаць, разбураць, пераводзіць, кагосьці кудысьці збіваць. І, канешне, гэта все чорная легенда, она абрастала паступова. А яшчэ мы ведаем, што у 18-19 стагоддзі падраблялі эпісталяцыю святого Ізафата. У полацкім выдавецтве Сафія там была выдадзена эпісталяцыя святого Ізафата і... Гэта лісты Ізафата падраблялі ў якім стагоддзі? Наколькі памятаю, позняе стагоддзе, пасля яго смерці, значна позняе, там падраблялі цэлую перапіску. Перапіску святого Ізафата. А пасля ўжо на аснове гэтай перапіскі абвінавачвалі яго ў тым, чаго ён не рабіў. Так. Ну, конечно. Правда, ёсць эпісталяцыя святого Ізафата, ёсць праўдзівыя лісты, а ёсць фальсіфікаты. Мы ведаем, што дакументы гістарычна таксама фальсіфікаваліся. А каму гэта было карысна? Хто гэта рабіў? Ну, конечно, тым, хто недобразычлюбцам святого Ізафата, абсалютна. Вось, гэта было карысна. Каб прадставіць... Адкуль жа раслі ногі вось гэтага недобрага жадання? Ці гэта на тэрыторыі Беларусі было? Ну, тады ўжо Беларусь паступова трапіла, так ці інакш патрапіла ўжо пад уплывы Расіі. У 18 стагоддзі беларуска-літоўскія землі залежалі моцна. На палову ці ўжо наўпрост залежалі ад уплыву расійскай імперыі. І, конечно ж, это былі ўплывы. Кацярыне II на першую чаргу былі патрэбныя, каб ліквідаваць уплыў уніі і шмат што. І, конечно, далей, ну, я не разбіраўся на гэты конт канкрэтна, хто за гэтым стаіць. Але, канешне, гэта было выгадна тым, хто хацеў ліквідаваць грэка-каталіцкую царкву на Беларусі. Ну да, людзі яны часам памыляюць у сваіх планах, але вось нават абмінаючы людскія планы і тое, як яны спрабавалі фальсіфікаваць лісты святого Ізафата Кунцевіча пасля абвінавачваць, мне асабіста вельмі падабаецца прыклад унутранай перамены жыцця Сматрыцкага, які быў спачатку апанентам, а пасля сталася... Што сталася са Сматрыцкім? 1627 годзе ён таемна прыняў унію, а потым ужо прызнаўся, сапраўды прызнаўся всім, калі гэта стала вядома, прызнаўся всім, што ён прыняў. Праваслаўны Сматрыцкі, які быў ганіцелем Кунцевіча, пасля смерці Кунцевіча прымае грэка-каталіцтва. Але разам з тым ён быў вельмі, он пісаў граматыку славенскую, так, он пісаў граматыкі, якія ён зрабіў вельмі шмат, апрача таго, што ён, апрача сваіх палемічных твораў, з якімі спрачаліся многія, так, ён вельмі карысных справаў много зрабіў. І нічога проста так не праходзіць, ён адмовіўся ад сваіх антыунійных твораў. А засталіся і тыя творы. Он просто адмовіўся, што он адмаўляецца ад іх, што ён памыляўся, он прызнаў сваю памылку. Але засталіся граматыкі ягоныя. І гэта вельмі важна. Такія асобы, як Мілецій Сматрыцкі, які нарадзіўся на сённяшняй Хмельніччыне, так, Украіна, і святы Ізафат, яны нарадзіліся, па сутнасці, ну, там, на тэрыторыі Украіны, і так яднаюць нашы народы. Але Кунцевіч, падаецца, таксама мае крыху і крыві беларускай, так? Не, я колькі гэта я не памятаю. Ну, так, магчыма. Забыл конкретно про бацькоў, але я нарадзіўся ва Владзіміры. Да, нарадзіўся там, але таксама мае... Але такі геаграфія ягонага служэння, она разнастайная, конечно. І Кіеў, і Вільня, і Полацк, і Віцебск, разнастайная. То бок мы бачым, нават паглядзець геаграфію, дзе служылі духавенства, што оно могло быць і в Полацку, і в Киеве. То бок мы бачым, што тады, па сутнасці, такая царкоўная прастора, адна вялікая царкоўная прастора, і людзі, па сутнасці, можа быць, з розных народаў, яны камунікавалі паміж сабой, ведалі, што адбываецца, і імкнуліся гэта ўсё наладзіць. В розных частках, духоўнае жыццё ў розных частках Рэчы Паспалітай.
Ведаеце, Уладзімир, так, конечно, ну, немагчыма распавесці пра цягам кароткай размовы гісторыю уніяцтва, якое лічыла на Беларусі не цэлых 3 стагоддзі, так? Так, і працягваецца сёння. Гэта істотны момант, так. Гэта істотны момант, да, бо не ставім крыж на гэтай царкве. Вось, але у мяне ўсё ж такі такое пытанне. Ну, як вы думаеце, да, за што праваслаўныя, некаторыя, прынамсі, не любяць грэка-каталікоў? Я скажу, что это магчыма не толькі праваслаўна. Тут, я думаю, скептычных меркаванняў наконт унію вельмі шмат. Я уже проводзу прыклады канкрэтных гісторыку. Так, это Тамаш Кемпа з Торынскага універсітэта, прафесор. Это прафесор Антоній Міранович. Так, які веду, ну, з Беласточчыны. Это могут быть розныя людзі, гэта могуць быць і рыма-католікі, так, это могуць быць розныя. Просто людзі, якія, можа быць, якім цяжка разабрацца в тых ці іншых момантах, якім аддаюць канкрэтна вось гатовую, такую сфабрыкаваную канкрэтна ідэю, парадыгму. Им цяжка разобраться в этом. Нават многие даследчыкі не могуць разобраться, что гэта такое каталіцкая царква. Ці гэта асобная царква, ці гэта штосьці прамежкавае паміж рыма-каталістам і праваслаўем. То бок самі даследчыкі плытаюцца, так, і сваімі вот этими, можа быць, паўторамі гэтых штампаў 19 стагоддзя яны вводзяць людзей у зман. А людзі, яны ўжо рэагуюць адмыслова, яны, што было праваслаўе, а потым его сапсавала унія. Вось, православие там было занедбано. То бок это, я думаю, от неведання все. І насамрэч мы можем казаць, што просто ёсць неведанне наконт многіх гістарычных тэмаў. І наконт, разумееце, грэка-каталіцкая царква на Беларусь асвятлялася в працах, конечно, але это ўжо такія важныя працы на 2000-х годах, 21 стагоддзі, найбольш важныя былі выпушчаны. Так, вось, нашы гісторыкі цудоўныя многія. Але тым не менш, вот, ва Украіне в 90-е годы, там, 1995-1997 выдаваліся церква та суспільства 17-18 сторіччі, так, дзе публікаваліся цэлыя вось гэтыя дыскусіі паміж, напрыклад, такім прафесарам, такім вот, ну, трэдзі на Русі, такім паслядоўнікам, так, вот, Борис Флори, так, профессор Борис Флори. Он дискутовал с Софией Сеней, якая написала биографию Йозафата Кунцевича. Там дискуссии были, так, они публиковались, выступы с конференций. В 90-е годы, а у нас такого не было, так? И людям там, может быть, в Украине простей было разобраться. Ну да, з няведання іншага нараджаецца праблем шмат. Ну, дыскусіі, калі ёсць, гэта, ведаеце, добра. Гэта не толькі праваслаўе, да. Это тычыцца всіх людзей, это тычыцца атэістаў. Безумоўна. У дыскусіі, у пошуках праўды, ну, нараджаецца гэта праўда. Але з іншага боку, ці можна назваць дыскусіяй той момант, калі размаўлялі паміж сабой царская расійская ўлада, калі зачынялі у другой палове 19 стагоддзя уніяцкія церквы. І даходзіла, напрыклад, да таго, як у Пратуліне, гэта сённяшняя тэрыторыя Польшчы, а некалі гэта таксама, зноў ж такі, Літва, вось, даходзіла да таго, што проста уніятаў забівалі дзеля таго, каб забраць царкву. Справа ў тым, што Пратуліне на Хелмшчыне, так, это ўжо все пазней. В 60-е гады мы можам прачытаць, як грэка-каталіцкім святарам на Хелмшчыне выдзялялі 1000 рублей на ўтрыманне, так, уяўляеце сабе. А в 1830-е ўжо церквы пераводзілі гвалтоўна, в прынцыпе, так, пераводзілі, і зяляну, святароў бралі падпіскі, так, паны абавязаліся перайсці. А Лявон Лаўрыш, гісторык, краязнаўца, дзякуючы чаму вось я прачытаў успаміну уніятаў-пакутнікаў, што адбывалася, значыць, з монахамі-базыльянамі, якія не прымалі, не гатовы былі выракшыся ўніі, так, як іх прымушалі. Нават былыя адзінаверцы, так, як яны прымушалі іх на цяжкія працы, нават на такім холадзе, як зараз працаваць, уяўляеце, каб чалавеку сламаць волю, маральна сламаць, фізічна сламаць. Пераводзілі в далёкія манастыры. То бок гэта адбывалася на працягу ўсяго часу. І гэта, конечно, это размова з пазіцыі сілы. Значыць, той, хто мае ўладу, той, хто мае права, мае магчымасць беспакарана, аднабакова мае магчымасць прыніжаць чалавека і прымушаць его. Нават я чытаў, конечно, адзін з апошніх полацкіх мітрапалітаў Йозафат Булгак. Ён быў верны цару, ён асудзіў паўстанне 1831 года. Ён сказаў, што он абвясціў папрокі, напісаў, што папракае тых, хто далучыліся, і святароў, базыльянаў, всіх папракае, хто далучыліся да паўстання. Ён паказаў сваю вернасць цару. Але разам з тым
ён адмаўляўся, ён быў супраць ліквідацыі грэка-каталіцкай царквы. Так, хоць ён быў чалавекам, кажа, мы можам думаць, што ён быў лаяльным да цара, но ён адмаўляўся ліквідаваць грэка-каталіцкую царкву. І па адной версіі цар его пабіў за гэта. І ён праз некаторы час пасля гэтага памёр. Цар пераконваў, але ударыў. Ну, па адной версіі цар Мікалай I ударыў мітрапаліта Ізафата Бугава. Это ён быў мітрапалітам у той час, дзе? Полацкі, можа. Полацкі мітрапаліт. Адзін з апошніх. Ну вось, ну да, такая вось дыскусія там, дзе не даходзяць словы часам, бо няма ў іх праўды. Іншыя спрабуюць выкарыстоўваць кулакі. Ну і так вось кулакамі, а хто не паддаваўся пабоям, то праз забойства. Тому той приклад ведаецца такого Цезарю Цезар, а Богу Божа. Так мы бачым. Да, то есть, конечно. Конечно, гэта царква уніяцкая, яна ўсё ж такі на Беларусі не толькі прынесла шмат пазітыўнага, але ёсць і мучніцкай царквой. Само собой. Ну вось. Бог сказаў, што так будзе. І добра, улічваючы гэтую багатую гісторыю уніяцтва на Беларусі і сённяшнія непростыя крокі гэтай царквы, як вы думаеце, якая будучыня грэка-каталіцкай царквы ў нашай краіне? Все залежыць ад нас, ад нашай працы. Таму што вера без учынку мёртвая. Як сказаў отец Александр Нацин, это наш цудоўны святар, это заснавальнік у Лондоне, библиотеки, дома молитвенного, парафии, так, монастыра, всего того, что зараз есть в Лондоне, так, наша парафия греко-католицкая. И он сказал так: с пустого не нальешь. Так, треба, как у нас что-то было. Ну, я так думаю, что у вас, у греко-католицкой церкви, что-то есть все ж таки. Бо ведаеце, на той підход, якую продемонстрували некоторые иерархи православной церкви у Беларуси, и як вы отказали молитвой и за братов православных, я лічу, что это было по-божьему. Ну, разные иерархии. Давайте скажем так, что сярод усіх розныя людзі ёсць, так, розныя. Безумоўна, я не хочу так само унифицировать усіх. И меня, в принципе, вот меня научили цудоўныя, меня вот историки научили, Денис Лисейченко сказать так. Калі аўтар даследуе грэка-каталіцкую царкву, ён мусіць аддзяляць, значыць, тое, што сваю прыналежнасць да пэўнай канфесіі, аддзяляць і разглядаць рэчы, якія падабаюцца ці не падабаюцца. То бок это важна для гісторыка, для даследчыка канфесіі. Потому что, калі чалавек заангажаваны, ён, конечно, разглядае сваю канфесію толькі пазітыўна. Так? Мне, напрыклад, можа не падабацца, што іерархіі і некаторыя святары грэка-каталіцкай царквы ў пачатку 19 стагоддзя былі звязаны з масонамі. Так? Мне гэта можа не падабацца, гэта факт. Мне можа шмат што не падабацца. Мне можа не падабацца занядбанасць, можа, калі ёсць візітацыі, так, грэка-каталіцкіх святароў у 19 стагоддзі. Там напісана шмат, што там можа падабацца гэта ці не падабацца яшчэ. Але гэта факт, это гісторыя, так, потому что это люди, это реальные люди были. Вось, і люди маюць свае слабасці, свае зграшэнні. Ну так, я спадзяюся, што вы таксама думаеце, ну я так думаю, што я робячы выснову з вашых слоў, я перакананы ў тым, што на Беларусі ўсё ж такі ёсць магчымасць не развязываць рэлігійныя міжканфесійныя войны, але толькі ў дыскусіі шукаць праўду і знаходзіць яе, і єднацца. І я хіба не памыляюся. І я думаю, што грэка-каталіцкая царква, хоць вас часам малююць вельмі жахліва, вось, сябры, пераканайцеся, вось адзін прадстаўнік з гэтай царквы грэка-каталіцкай, да, які не самы лепшы. Ну не самы лепшы, але прынамсі не кідаецца з кулакамі ні на католіка, на мяне святара каталіцкага, ні таксама не выказвае кепскага ні супраць пратэстантаў, ні супраць праваслаўнага, нічога, да, але толькі, ну, дэманструе ўсё ж такі такую павагу да кожнага з нас. І я думаю, што гэта важна. Так, потому что, скажем так, я увогуле наконт грэка-каталіцкай царквы, то бок прайшоў некаторы час, пэўны час, пакуль я, скажем так, я не 5 год в царкве, насамрэч менш. С 2016 года до 2018 года я, то бок, меня просто запрашалі на святкаванне, на фэсты, запрашалі в Бусло, запрашалі на Улагішын, так, в Пілігрымкі запрашалі, прысутнічаць, паглядзець, паслухаць на канферэнцыі, дзе, напрыклад, реформа ўсходняга монастырства, я запомнил русским в 2017 году была в колледже Лазинского. Я все это бачу, я это слухаю, я это асэнсоўваю, я был на вечерних, так? Я асэнсоўваю гэта. Вот это вот, значит, вот это адзінства, так, вот такое вот, про якое мы кажем.
Я гэта асэнсаваў у рэшце рэшт. І, канешне ж, таму што для мяне важна атрымліваць еўхарыстыю, так, мець магчымасць пасярод тыдня, так, нават пасярод тыдня мець магчымасць далучыцца да еўхарыстыі. То бок гэта самае важнае, той хлеб, каб не быць галодным, так, есці той хлеб, каб ніколі не быць галодным. Менавіта еўхарыстыя для мяне стала самым важным ключавым момантам. Магчымасць прымаць і так, вось святыя дары. Так сталася, так, усходні абрад. Маці, канешне, мяне часта і ў хоры прыходзілася спяваць, мне гэта, можа, 12 год не падабалася, там доўгія службы дзесьці. Але я вось гэтыя спевы на царкоўна-славянскай мове, я іх стаў разумець. Калі я ўжо быў у грэка-каталіцкай царкве, я ўзгадаў все гэтыя спевы, там, «Свеце ціхі, лагоднае святло». І мне засталося толькі перакласці іх на беларускую мову, потому што я ўжо ведаў, якія мелодыі. Так што тое спадчына, она все не было згублена, а все аднавілася. Безумоўна. Так. Спадчыну трэба нам цаніць. Владимир, вось вы гаварылі пра спадчыну, мне адразу узгадалася наша бацькаўшчына Беларусь. Сёння мы гаворым з вами тут у Варшаве. Скажыце, ваш выезд у Варшаву, у Польшу быў змушаны, ці вы чаму пераехалі сюды? Змушаны, таму што пасля звальнення з Інстытута гісторыі Нацыянальнай акадэміі навук, это не толькі мяне тычыцца, гэта тычыцца прынамсі каля 10 чалавек, калі не будет. Ну там яшчэ людзі сыходзілі в знак салідарнасці, это цудоўныя блізкоты, цудоўныя беларускія гісторыкі. Салідарнасці гэта беларускія гісторыкі, гэта кандыдаты гістарычных навук, аўтары монографій. Канешне, яны былі ці звольнены, ці сышлі ў знак салідарнасці. І вас звольнілі таксама? Так, мяне звольнілі, таму што там была, конечно, свая гісторыя, не хачу пра гэта зараз закранаць. Але па палітычных матывах? Так, па палітычных, канешне. Вось там такой сур'ёзны быў момант. Ну, конечно, это як бы... Я думаю, прыйдзе такі час, і можна будзе ганарыцца тым, што мяне звольнілі па палітычных матывах. Ганарыцца асабліва няма чым, просто што... Ну, ганарыцца ёсць, таму што гэта ёсць нашы перакананні, гэта ёсць наш духоўны стрыжань, гэта наша ёсць вернасць прынцыпам. Ну, я дзякую Богу, што гэта адбылося, таму што... Ну, вось, усё ж такі дзякуеце Богу. Ну, так, тут іншы момант. І, скажем так, і мне мои сябры, таксама цудоўныя бліскучыя гісторыкі, аўтары монографій, яны сказалі, параілі мне сюды паехаць, і таму што яны ведалі, што я не смогу уладкавацца па сваёй спецыяльнасці в Беларусі. Яны параілі, Володя, паспрабуй. Ну і дзякуй Богу, вы это паспрабавалі, зараз займаецеся навуковай дзейнасцю тут, і думаю, што прыйдзе час, вернецеся на Беларусь. І з гэтай нагоды пытанне. Як вы думаеце, хто пераможа ў Беларусі? Які бок? Добро альбо зло? Законнасць альбо беззаконне? Конечно, я веру, безумоўна, я не то, што спадзяюся, я веру в то, што пераможа законнасць. Ну, законы будуць менавіта па Божых законах, так, в першую чаргу, потому што законы гэтага свету, іх можна падмяняць, іх можна так напісаць, а потым так іх можна мяняць. А ёсць законы большыя за гэтыя все законы, за гэтыя все канстытуцыі, все астатняе. І яны, конечно, яны і мусяць панаваць. Да. І па законах Божых, сябры, я перакананы, што мы павінны уладзіць не варажнечу паміж сабою, але па закону Божаму мы павінны любіць адзін аднаго, аб чым сёння нам і распавядае грэка-каталік, гісторык. Па адукацыі, так. Да, па адукацыі, але які займаецца навуковай дзейнасцю. Гісторык мусіць напісаць публікацыі, прадставіць монографію, абараніць дысертацыю, каб погляды ягоныя былі ўжо... Я пакуль яшчэ не гісторык, а так даследчык. Ну то бараніце гэтыя погляды. Мне гэты погляды, которые як бы накірованы на будаванне ўзаемнай згоды, вельмі падабаюцца. І яны гістарычна апраўданы. Там, дзе мы ідём пазітыўна і імкнемся будаваць, а не руйнаваць, я думаю, што гэтыя погляды трэба бараніць. І вось. Владимир, вельмі прыемна, што вы пагадзіліся паразмаўляць. Я спадзяюся, дзякуючы нашай размове, гледачы гэтага канала будуць больш адкрытыя на грэка-каталікоў. І я думаю, што мы будзем здольныя ламаць нашы стэрэатыпы. І да таго ж, захочваю вас, сябры, пазнавайце нашу гісторыю. Будзем ведаць гісторыю, не будзем рабіць памылкаў сёння, якіх мы нарабілі, ой, вельмі багата. Владимир, вялікі дзякуй вам. Дзякуй, Заянович.
Сябры, дослухали до конца, подписывайтесь на канал, ставьте падабайки, дзяліцеся відэо ў сацыяльных сетках, і на гэтым YouTube-канале вы яшчэ пачуеце шмат цікавых суразмоўцаў. Можете пісаць, каго б вы хацелі яшчэ пабачыць на гэтым канале, з кім паразмаўляць. Усяго добрага. А з вами былі я, ксёндз Вячеслав Барок і Уладзімір Шыпіла. З намі, праўда і Бог, жыве Беларусь. З Богом!